Мноства цудоўных сядзіб было ў шляхецкай Беларусі. Большасць з іх з прыходам савецкай улады была знішчана. У часы Другой сусветнай вайны тыя пабудовы, што захаваліся, узрывалі партызаны. І гэта была помста за тое, што яны ў сваіх сценах далі прытулак фашысцкім камендатурам і шпіталям. Але нягледзячы на ўсю сацыялістычную варожасць, многія панскія сядзібы дажылі і да нашых часоў. Пытанне толькі, у якім стане яны зараз знаходзяцца. Адны з іх франтавата пабліскаюць на сонцы металачарапіцай, другія тужліва пакрывіліся, дажываючы свае апошнія гады. Аднак ёсць яшчэ і трэцяя катэгорыя. Тыя, што трывожна замерлі ў чаканні новага гаспадара і глобальнай рэстаўрацыі. 3 панскія сядзібы. Усе яны размешчаны на Гомельшчыне, у Хойніцкім раёне, непадалёк адна ад другой. Хойніччына мае адну унікальную рысу. Бярэм карту раёна і умоўна наносім на яе тутэйшыя помнікі гісторыка-культурнай спадчыны. Сярод іх асабліва пераважаюць старыя шляхецкія сядзібы Барысаўшчына, Рудакоў і самі хойнікі. Злучыўшы населеныя пункты паміж сабой, атрымліваем своеасаблівае сузор'е, якое месціцца на ўсходзе Беларусі. Адлегласць паміж яго зорак літаральна некалькі кіламетраў. Такой канцэнтрацыі ацалелых старадаўніх сядзіб на Гомельшчыне больш нідзе не знойдзеш. Калі збочыць на самую старую вуліцу мястэчка Хойнікі, то міжволі спынішся ў захапленні. Пасярод звычайнай вуліцы стаяць шырокія калоны шыкоўнай брамы ў антычным стылі. Як гэта старасветчына не гарманіруе з наваколлем. А раней тут былі бэзавыя прысады, якія праз дэкаратыўны масток упіраліся ў раскошны палац. Няма тут аніякіх графскіх развалінаў. У райскім садзе з дзіўнымі кветкамі грае патэфон. Пад ценню дрэў прыгожыя людзі ў прыгожых адзеннях. «Дзеці сонца», так назваў іх калісьці Максім Горкі. Ну, не іх канкрэтна, а такіх, як яны. Тых, што любяць чытаць кнігі, разважаць аб прачытаным і спрачацца аб лёсе радзімы. У нас іх доўгі час звалі па-іншаму – паны. Да іх адносілі і буйных землеўладальнікаў, і тых, што зарабляў на жыццё чытаннем лекцый ды напісаннем кніг. Шляхецкі партрэт шляхецкай эпохі. Беларускі архітэктурны краявід неад'емна звязаны з разлеглымі палацава- і сядзібна-паркавымі ансамблямі колішніх буйных магнатаў і заможнай шляхты. На працягу 18-19 стагоддзяў краіна пакрылася густой сеткай манументальных і раскошных панскіх рэзідэнцый. Яны не толькі мелі значныя мастацка-эстэтычныя якасці, але часта з'яўляліся культурна-асветніцкімі асяродкамі. Адзін вядомы род, другі, трэці. Пра кожны не раскажаш з усёй скрупулёзнай дасканаласцю. Але калі спрабуеш расказаць хоць пра адзін, адразу ўзнікаюць вобразы таго далёкага жыцця колішніх беларускіх сядзіб. І ёсць уяўленне пра тое, якімі былі гаспадары, чаго яны хацелі, для чаго імкнуліся і чаму ў сваіх маёнтках збіралі творы мастацтва, бібліятэкі, каштоўныя рэчы. Гэты сядзібны дом быў пабудаваны ў 1912 годзе. Нягледзячы на войны, рэвалюцыю і іншыя перыпетыі часу, будынак захаваўся практычна без зменаў. Гэты помнік эклектыкі па плану з'яўляецца прамавугольным. Да яго асіметрычна прыбудавана квадратная вежа. Галоўны ўваход вызначае тамбур і тэраса. Сцены былі з чырвонай цэглы, але на сённяшні дзень яны атынкаваныя. На фоне сцен вылучаліся архітэктурныя дэталі, карнізы, русты. Адмысловы каларыт надавалі выкарыстаныя формы класіцызму. Франтоны, сухарыкі, калоны. Тут прысутнічалі элементы рэнесансу, арачныя нішы з ракавінамі, а таксама матывы сярэднявечнай замкавай архітэктуры, зубчастыя парапеты і байніцы. На варотах у парк на 2 слупах маюцца ініцыялы двойчы А. Яны азначаюць Андрэй Аўрамаў. Арлоўскі купец Аўрамаў
быў апошнім гаспадаром маёнтка. Але маёнтак трэба звязваць з родам Прозараў. Спадчына вялікага абознага, вялікага княства літоўскага Караля Прозара была настолькі вялізнай, што сам сабе ён адчуваў гаспадаром цэлага графства. Таму зваўся графам на Хойнікшыне і Астраглядаўшыне. Каштоўнасць старой сядзібы надае тое, што з ёй пэўным чынам звязаныя важныя гістарычныя падзеі. У ёй жыў вялікі чалавек, якога Тадэуш Касцюшка называў рэдкім грамадзянінам, а імператрыца Кацярына II прылічыла да злоснейшых бунтаўшчыкоў. Сапраўды, Караль Прозар не проста пан-прыгоннік, якіх шмат было і да, і пасля яго. Ён чалавек, які ўсяго сябе прысвяціў служэнню айчыне. У гэтым адносна сціплым доме, названым палацам, Людвіка Канстанцыя з Шуйскіх і Караль Прозар сустракалі гасцей з Оўруцкага, Мазырскага і Рэчыцкага паветаў. Ды падобна як у той Варшаве, пад няспыннае біццё з гармат святкавалі 12 чэрвеня 1791 года тут, на ўскрайку балота ў глухім кутку Палесся, прыняцце першай у Европе Канстытуцыі. А ў пачатку жніўня 1793 года сядзіба ў Хойніках прымала ўжо іншых гасцей, удзельнікаў канспірацыйнай нарады, мэтай якой была падрыхтоўка ўзброенага выступлення супраць падзелаў Рэчы Паспалітай і за аднаўленне Канстытуцыі 3 мая. Наколькі шанавалі Караля Прозара сучаснікі, сведчыць хаця бы тое, што арганізатары вызваленчага паўстання 1794 года нават прапаноўвалі яму стаць у начале ўсяго руху. Вялікі абозны адмовіўся. Ён спаслаўся на недасведчанасць у вайсковай справе, а гэта магло толькі дарэмна загубіць людзей. Але пагадзіўся паехаць у Дрэздан і пераканаць Тадэуша Касцюшку, прыняць гонар быць дыктатарам паўстання. Ад гэтага Касцюшка таксама адмаўляўся. Адцягваць пачатак выступлення надалей азначала паставіць на ім крыж. Абозны нібыта заявіў, што скончыць жыццё самагубствам, калі герой вайны 1792 года не задаволіць просьбу патрыётаў. Як бы тое не адбылося, але справа скончылася паспяхова. Людвіга садзейнічала мужу ва ўсіх яго справах. З яе згоды Прозар прадаў частку маёнтка, каб сабраць грошаў для падтрымкі паўстання 1794 года. З Хойнік было вывезена 25 000 дукатаў. Гэта каля мільёна залатых. Вельмі значная па тых часах сума, ахвяраваная гаспадаром з уласнай шкатулцы на алтар айчыны. Зважаючы на такі актыўны ўдзел Карала Прозара ў грамадскіх справах, можна меркаваць, што і архіў, які захоўваўся ў палацы, быў вельмі каштоўным для вывучэння гісторыі нашага краю. Найбольшыя страты архіву нанеслі рэвізіі 1864 года, якія ўлады праводзілі ў сувязі з антырасійскім паўстаннем. Тады кіраўнік маёнтка, засцерагаючыся новых паліцэйскіх акцый, спаліў 2 скрыні з паперамі ў Хойніках. Пасля такіх значных стратаў адукаваная грамадскасць меркавала, што ўвесь архіў загінуў. Толькі ў 1880 годзе выпадкова адшукаліся забытыя за даўнасцю пакункі з паперамі. Яны ўтрымлівалі неспадзявана новыя і каштоўныя матэрыялы з жыцця абознага, а значыць, і з гісторыі касцюшкаўскага паўстання. Тут, сярод векавых ліп і клёнаў, у цішыні, якая толькі ўвесну парушалася галасамі жаб, шчабятаннем балотнага птацтва ды спевамі салаўёў працякалі і тыя рэдкія шчаслівыя дні Людвікі і Караля Прозараў, калі ім выпадала быць разам. Гаспадыня бавіла час за чытаннем кнігі і ігрой на фартэпіяна, а муж яе, акрамя чытаннем, займаўся з засланымі з Англіі мікраскопамі, электарарухавікамі і рознымі даведнікамі. Напрыклад, аб выкарыстанні электрычнасці ў лячэнні хваробаў. Больш за ўсё, аднак, гаспадара захапляла паляванне. Як ён сам распавядаў, тое астатняе досыць шчасліва для мяне праходзіць. Палявалі мы на 2 мядзведзяў. Абодва на мяне выбеглі разам, і я абодвух забіў 2 стрэламі. Яно і не дзіўна, бо адвагі і ўмення валодаць сабой вялікаму абознаму ніколі не бракавала. Ціхае, мірнае жыццё Прозараў скончылася ў 1812 годзе.
Спадзяючыся, што Напалеон дапаможа аднавіць Рэч Паспалітую, Караль Прозар прыняў яго бок. Паколькі паход французаў на Расію скончыўся крахам, Прозар зноў апынуўся ў эміграцыі. Гэта былі 1813-1814 гады. А ў 1821 годзе Караль уступае ў патрыятычнае таварыства. Затым, за сувязь яго з декабрыстамі, цар Мікалай I арыштаваў Прозара і пасадзіў у Петрапавлаўскую крэпасць. Тым часам Людвіка паўсюль шукала свайго мужа. Яна паехала ў Варшаву, але далей Брэста яе не пусцілі. І на ўсе свае запатрабаванні яна не атрымлівала адказаў. Тут, у Брэсце, яна і памерла. У 1829 годзе вяртаецца дамоў Караль. Вестка аб смерці жонкі была для яго моцным узрушэннем. Караль перавозіць Людвіку ў Хойнікі і хавае яе ў асобнай магіле, над якой пасля быў насыпаны курган. Караль паклаў у пахаванне жонкі рэвалюцыйныя або мяцежныя манеты, як называлі іх у афіцыйным расійскім справаводстве 1830-х гадоў. Ён яе не проста кахаў, а шанаваў і падкланяўся як айчыне. Турэмны і тыранскі лёс, які ўтрымліваў мяне ў жорсткай няволі за інтарэсы радзімы, не дазволіў мне раней аддаць табе апошні доўг. Страціўшы цябе, я і дзеці мае агарнуліся вечным і бясконцым смуткам. Эпітафію з гэтымі словамі знайшлі зусім нядаўна. У час расшырэння гарадскіх могілак бульдозер агаліў цагляны склеп пахавання. Сярод рэчаў нябожчыцы нашлі і сасуд з пергаментам. Работнікі Дзяржаўнага музея БССР па ім устанавілі, што гэта эпітафія на Людвіку Шуйскую, апошні з рода шуйскіх уладальніцаў хойніцкага маёнтка. Ад яе мужа, Караля Прозара, сыноў і ўнукаў. Памёр Карл Прозар у 1841 годзе ва ўзросце 82 гадоў. Аб ім напішуць: «Згас, як жыў, не шукаючы сабе п'едесталаў, але адно шукаў – дабра і шчасця айчыне». На жаль, нашчадкі Карала не змаглі ўтрымаць у сваіх руках маёнтак. Апошні ўладальнік Канстантін Прозар, праўнук Карала, вёў разгульнае жыццё і прадаваў для пагашэння даўгоў фальварак за фальваркам. Тут заўсёды былі лясы і лясы. Елкі і хвоі цягнуцца адзін бог ведае як далёка. Рэшткі гэтых лясоў ставяцца і сёння. А вось знакамітай сядзібы, што ў 12 кіламетрах ад Хойнік, амаль няма. У Рудакове, былым уладанне Аскерку і Ваньковічаў, аднаўляць няма чаго. Ад сядзібнага дома засталіся толькі сцены, ледзь бачныя за густых кустоў. Славілася гэта месца і тэрасным паркам. Аднак зараз пейзаж сапсаваны дзікімі зараснікамі. Забыты будынак сярод хмызняку, нібы маўклівы дакор. Вандруючы па Рудакове, адчуваеш, што нібы правальваешся ў мінулае. Цяжка поверіць, што тут была ўзорная гаспадарка. А між іншым, рудакоўскія землі мелі больш за 7000 дзесяцін плошчы. Сучаснікі сцвярджалі, што ўся гаспадарка вялася на даволі высокім узроўні. Меўся малочны завод з паравой устаноўкай, бровар, лесапільны завод і узорнае лясніцтва. На выручаныя грошы пан утрымоўваў шпіталь, школы і дзіцячыя прытулкі. Кажуць, на гэтым месцы стаяў кароўнік. Жывёлы ўтрымліваліся ў прасторных, светлых, мураваных будынках. Асноўнай крыніцай дахода з'яўлялася вытворчасць дэсертнага масла. Яно штодзень накіроўвалася на продаж у Кіеў, маючы там славу прадукта выключна высокай якасці. А на аграрнай выстаўцы 1912 года Рудакоў прапанаваў добрых коней уласнай вытворчасці. Спачатку аскеркі жылі ў старым драўляным невялікім доме. З цягам часу стары будынак здаўся ім цесным, а таму быў пабудаваны новы у стылі барокка. Наваселле справілі ў 1909 годзе, адразу ж пасля срэбранага вяселля гаспадароў роду Аскерак і Ваньковічаў. А стары дом гаспадары пакінулі пад афіцыну. Праект новай рэзідэнцыі быў распрацаваны сваяком уладальнікаў Рудакова Тадэушам Раствароўскім. Сведкі тых часоў называлі палацак абшырным.
узведзеным паводле англійскіх узораў у найлепшым стылі. Новы дом, хоць і ў перабудаваным выглядзе і занядбаным стане, існуе ў Рудакове да сёння, а складаўся ён з 3 карпусоў: сярэдняга, аднапавярховага і 2 бакавых двухпавярховых. Бакавыя, крапаваныя вуглавымі пілястрамі, выразна акцэнтавалі парадны фасад цэнтральнага будынка. Невялікі тамбур быў замкнёны трохвугольным шчытом. Дах палаца вельмі высокі, двухскатны, ламаны, зроблены з 2 частак. Ніжняя частка была абсталявана 4 вокнамі-люкарнамі. Вялікая зала была абсталена 2 камплектамі прывезенай з Пецярбургу мэблі ў стылі часоў Людовіка XVI. Тут віселі 2 найкаштоўнейшыя карціны «Мора Айвазоўскага» і «Караван у пустыні» неназванага аўтара. Чайная зала, прызначаная для піцця кавы і гарбаты, мела вызалачаную мэблю ў стылі ампір. 3 вайны пранесліся над палацам Аскерак Ваньковіча. Ён быў разбураны, але ўсё-такі уздымаўся з руін. Між іншым, усё, што было набыта былымі гаспадарамі, канчаткова знішчылі зусім нядаўна, у 1990 годзе. Тут размесцілася прафесійна-тэхнічнае вучылішча. Потым і яго закрылі, а мясцовы люд расцягваў усё па цагліне. На гаспадарчыя патрэбы ішла і 200-гадовая цэгла. Перажыўшы войны, палац не вытрымаў людскога раўнадушша. Вось так. Адныя вечныя носьбіты прыўносяць значную лепту ў гісторыю і культуру роднай краіны. Другія вечныя нясуны толькі выносяць усенароднае. І другім ніколі не будзе справы да першых. А вось цудоўная архітэктура Барысаўшчыны хутчэй за ўсё будзе выратавана. Яна ў рэспубліканскім спісе на рэстаўрацыю. Панскі дом, іншыя жылыя пабудовы, парк ды сад, ад якіх зараз засталіся толькі рэшткі, набудуць новае жыццё. Панская сядзіба Мікалая Старджэмскага, па паходжанні паляка, пачала будавацца у другой палове 19-га, на пачатку 20-га стагоддзяў на поўнач ад вёскі Барысаўшчына на беразе ракі Гаранкі. Мікалай Старджэмскі з тых людзей, пра якіх гавораць, ён быў першым. Ён першым стаў даследаваць трываласць сталі і жалеза. Выдаў першы ў Расіі дапаможнік па будаўнічым майстэрстве. Першым правёў даследаванні па дынаміцы машын. У 1938 годзе ён выдаў адну з самых галоўных сваіх прац – курс практычнай механікі ў 2 тамах. За гэтае навуковае выданне ён быў удастойны Дзямідаўскай прэміі. У дарэвалюцыйнай Расіі гэтая прэмія лічылася самай прэстыжнай. Яе прысвойвалі толькі за значныя адкрыцці. Менделееву за дасягненне ў вобласці хіміі, Сечанаву ў фізіялогіі, Пірагову ў хірургіі. А Мікалай Ястржэмскі быў самым маладым лаўрэатам Дзямідаўскай прэміі. Вучонаму было 31 год. Ён першым разглядзеў пытанне аб электрычнасці як патэнцыяльным рухавіку. А яшчэ ён распрацоўваў праекты вісячых мастоў у Беларусі, у Магілёве і Віцебску. І прыйшоў да высновы, што ў гэтай справе танней, а галоўнае бяспечней выкарыстоўваць не сталь, а жалеза, якое лепш вытрымлівае неаднаразовыя і працяглыя нагрузкі. За працу па будаўніцтве дарог і мастоў ён быў узнагароджаны ордэнам Святой Ганны і святога Станіслава II ступені. Ёсць падставы сцвярджаць, што наш зямляк валодаў таксама часцінкай таленту Гогаля. У студзені 1872 года, праз 20 гадоў пасля смерці Гогаля, у салідным пецярбургскім часопісе «Руская старіна» з'явілася сенсацыйная публікацыя. Новыя ўрыўкі і варыянты 3 першых раздзелаў 2-го тома «Мёртвых душ» на 28 друкаваных старонках. Калі Ястрыжэмскі прызнаўся, што гэтыя ўрыўкі напісаў не Гогаль, а ён сам, каб пажартаваць, дык яму працяглы час адмаўляліся верыць. І не прымалі прабачэнняў за жарт, які зайшоў надта далёка. І нават артыкул, які ён надрукаваў тым жа часопісу пад назвай «Падробка пад Гогаля літаратурны кур'ёз», не выправіў сітуацыі. Ягоная сядзіба вызначалася не толькі густам гаспадара, але галоўным чынам яго фінансавымі магчымасцямі.
Панскі дом – гэта аднапавярховая цагляная на высокім падмурку збудавання прамавугольнай формы, накрытая чатырохсхільным гонтавым дахам. Галоўны ўваход пачынаўся ганкам, увенчаным трохвугольным шчытом на 6 калонах. Будынак дэкарыраваны стылізаванымі порцікамі і фрызам геаметрычнага малюнку. Неагатычны шпіль ваданапорнай вежы, здавалася, упіраецца ў блакітнае неба. Промні сонца лашаць усе вонкавыя карункі ўпрыгожванні. Вытанчанасць ліній здалёк дае ўражанне, што гэта зусім не будынак, а нібыта выява сапраўднага боскага цуду. Што і казаць, готыка, няхай і новая. Праўда, гады над старасвецкімі будынкамі папрацавалі. Хоць сама вежа і панская сядзіба не надта старыя, 19 стагоддзя. Вежа нагадвае крапасное збудаванне сярэднявечча. На першым паверсе была вадакачка, даваўшая ваду для патрэбы дома, канюшні, ферм. На іншых паверхах былі невялікая хлебапекарня і малочная з сепаратарам для вырабу вяршкоў і сыру. Па расказах старажылаў, пры ўзвядзенні вежы выкарыстоўвалася асобая цэгла, спецыяльна прывезеная з Латвіі. Для прыгатавання асаблівага моцнага раствору дабаўлялі курыныя яйкі і нават кроў валоў. Дарэчы, у маёнтку быў свой цагельны завод на 10 печаў. Здавалася сялянам смяяцца з памешчыкам. Нягледзячы на мур вакол сядзібы, яны ўсё роўна лазілі па яблыках. І тады пан загадаў паверх мура пакласці асколкі шкла. І вось неяк памешчык ехаў уздоўж мура і сустрэў парабка. Спыніў брычку, тррррррр, і спытаў: «Ну што, халоп, не есці табе яблыкаў?» На што халоп, хітра азірнуўшыся, адказаў: «Чаму ж не есці, паночку?» Тады Мікалай загадаў, калі той зараз жа пералезе праз мур, атрымае рубель. Парабак скінуў з плячэй кашулю, кінуў яе наверх сцяны, плюнуў на свае мазолістыя далоні, скокнуў, падцягнуўся і пералез праз мур. Пан аддаў грошы і, злоснасці бануўшы каня, паехаў. Багацця ястржэмскіх і гучнае імя не заўсёды абаранялі іх ад непрыемнасцяў. Сядзіба неаднойчы станавілася закладнікам палітычных драм і амбіцый яго гаспадароў. У студзені 1905 года у Расіі пасля расстрэлу мірнай дэманстрацыі адбылася рэвалюцыя. У Барысаўшчыне, як і ў іншых вёсках раёна, пачаліся сялянскія хваляванні. Сяляне запатрабавалі у ястржэмскага паляпшэння ўмоў працы і адмены штрафаў. Ястржэмскі, баючыся бунту, пайшоў на ўступкі і згадзіўся выканаць некаторыя патрабаванні. У гадавіну расстрэлу рабочых у Петраградзе на Хонікшчыне зноў пачаліся сялянскія выступленні, і Ястржэмскі з чэляддзю часова з'ехаў у Польшчу. Сяляне сабралі мітынг свабоды, які хутка перарос у банальнае рабаванне маёнтка. Бралі хто харч, хто карову ці каня, хто шафу, або проста люстэрка. У 1918 годзе пачалася нямецкая акупацыя. Немцы адразу загадалі сялянам вярнуць ястржэмскім зямлю і скаціну. Існуе меркаванне, што калі б не кастрычніцкая рэвалюцыя, Барысаўшчына, магчыма, стала прамысловым мястэчкам памерам з Хойнікі. Мікалай быў таленавітым інжынерам, адным з піянераў, якія пракладвалі чыгунку на Палесці. Гавораць, быццам Мікалай планаваў правесці чыгунку да Барысаўшчыны. Ёсць легенда пра скарб фамільнага срэбра. Быццам бы Мікалай склаўся ў куфар і закапаў недзе ў парку перад тым, як збег за мяжу. Так гэта ці не, але тут можна было ўбачыць чорных шукальнікаў з металадэтэктарамі. Знаходзяць яны што-небудзь? Сказаць цяжка. Затое вядома гісторыя іншага скарбу. У 1968 годзе капалі падвал і натрапілі на вінны склеп памешчыка, у якім радамі стаяла больш за 300 бутэлек з вінамі, настойкамі і наліўкамі. Некаторыя з іх аж загусцелі ад часу. У схватцы з часам, усялякімі катаклізмамі яны выстаялі. І хаця гэтыя памешчыцкія сядзібы, разрабаваныя мясцовымі жыхарамі і прысыпаныя попелам Чарнобылю, і сёння больш падобныя не на заможныя радавыя гнёзды, а на парэшткі пасля налёта варожай авіяцыі,
Інтарэс да іх не знікае. Нават у такім выглядзе яны выклікаюць павагу, бо за імі гісторыя. Гісторыя на абломках часу.